У адным з першых выпускаў я распавядаў пра тое, што збіраю паштовыя маркі асобнага атрада Беларускай Народнай Рэспублікі. Перабіраючы неяк свой альбом, у якім захоўваецца вельмі шмат паштовых марак асобнага атрада Беларускай Народнай Рэспублікі, я заўважыў, што маю в альбоме вельмі шмат цікавых падробак гэтых паштовых марак. Недавно мне потрапілася у друку справа одна, якая тычыцца гэтых падробак. Оказывается, паштовыя маркі асобнага атрада Беларускай Народнай Рэспублікі падрабляліся за весь перыяд іх выдання разоў 5 ці 6. Першы гэта была такая падробка наклада друкарамі. Друкарамі это значыць, што ў той перыяд, 1920 годзе, самі паштовыя маркі друкаваліся у Латвіі, у рыжскай друкарні, на тым самым абсталяванні, на тым самым станку. Гэтыя паштовыя маркі зрабілі друкары. Друкары накладам больш мільёна асобнікаў, і таму мы можам заўважаць, што вось ёсць маркі таго перыяда, яны амаль нічым не адрозніваюцца. Яны зроблены на той самай паперы, з тым самым друкам. Гэта было зроблена для таго, каб нашыя ваяры тагачасныя 100 гадоў назад не змаглі зарабіць на гэтых паштовых марках. Таму што, па легендзе таксама таго часу, частка заробка ім выдавалась гэтымі паштовымі маркамі, і людзі маглі іх прадаваць на розных аукцыёнах, падымаць кошт на гэта ўсё. Ну і гэтым атрад пад кіраўніцтвам Булата Балаховіча мог зарабіць нейкую суму грошай. А друкары вырашылі, што яны таксама хочуць зарабіць грошы для таго, каб таксама мець нейкі прыбытак у сям'і, каб іхныя дзеці, іхныя ўнукі жылі не бедна, жылі багата. Але атрымалось так, што міжнародныя аукцыёны не захацелі гэтага купляць. І гэтага дабра саміх марак паштовых асобнага атрада Народнай Рэспублікі з'явілася некалькі мільёнаў штук. І нікому яны не сталі патрэбныя ў той час. Яны сталі, так скажем, дакументам, просто дакументы данінай часу, а не магчымасцю зарабіць людзям. Апроч гэтага, цікавым момантам з'яўляецца, што ў перыяд нашай беларускай незалежнасці людзі вырашылі таксама зарабіць. 100 гадоў прайшло, хто-то пабачыў гэтыя паштовыя маркі, сказаў: давайце мы зробім такія самыя выпускі, але як налепкі для запалак, для спічечных карабкоў. Яны прыкладна такого самага памера. На Добружскай фабрыке адзін умелец вырашыў, што ён зробіць наклад такіх паштовых марак, і яны будуць прадавацца. Але ён не падлічыў тое, што папера зусім іншая. Зусім іншая надрук атрымаўся. Гэта ўжо такая падробка ўжо канца 20-го стагоддзя, якая таксама рабілася вялікім накладам. Наступным выпускам падробак, як кажуць, тое, што робіцца в Адэсе. Гэта наклад ужо зроблены ўжо ў 21 стагоддзі спецыялістамі, якія вырашылі, што цікава, беларусы купляюць паштовыя маркі пачатка 20-го стагоддзя, давайце мы ім зробім кучу фальсіфікатаў і будзем прадаваць. Ну і вось, яны, гэтыя паперкі, зусім простыя, на такой, як кажуць у нас, паперы для цыгарэтаў, на цыгарэтнай паперы, зробленыя з дзіўным малюнкам, вельмі чымсьці падобныя на маркі таго часу, у сэнсе часу 1920-21 года. Але гэта зусім такі сучасны друк, і такіх фальсіфікатаў таксама вялікая колькасць.